На телеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных адметнасцей і заўважных падзей. Вітаю вас сёння 27 мая. Спынімся на найбольш цікавых імпрэзах і мерапрыемствах гэтай каляндарнай даты. На пачатку чэрвеня ў Маладзечна пройдзе 17-й нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі. На ім будзе працаваць і творчая група телеканала «Беларусь-3», у тым ліку і нашая тэлепраграма. У прыватнасці трэці тур рэспубліканскага нацыянальнага конкурсу маладых выканаўцаў беларускай эстраднай песні у суправаджэнні заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Беларусі можна будзе убачыць у нашым эфіры. Сама ж падзея пройдзе 2 чэрвеня ў гарадскім амфітэатры. А самае першае мерапрыемства адбудзецца ўжо 1 чэрвеня. Творчая вечарына «З'яднаныя любоўю да зямлі сваёй» прадставіць прэзентацыю зборніка драматычных твораў «Францыск Скарына і сучаснасць», прэм'еру спектакля Рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі «Беларусь дыдактыка» з удзелам народнай артысткі Беларусі Тацяны Мархель у жанры «Дарога да сябе». А на цэнтральнай плошчы горада будуць працаваць канцэртная пляцоўка «Фестывальная талака» і экспазіцыя дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва «Фестывальная сядзіба». Працягваюцца мерапрыемствы рэспубліканскага маладзёжнага свята пад назвай «Моладзь і творчасць. Гісторыя будучыні». У іх бяруць удзел навучэнцы устаноў адукацыі. Усе жадаючыя змогуць сёння цягам дня наведаць інтэрактыўныя творчыя пляцоўкі, а таксама ўбачыць цырымонію ўручэння гран-пры рэспубліканскага фестывалю «Арт-вакацыі» і тэатралізаванае музычна-харэаграфічнае прадстаўленне з удзелам лепшых творчых калектываў. Месца правядзення – Нацыянальны цэнтр мастацкай творчасці дзяцей і моладзі. Кінапаказы легендарных спектакляў ад тэатра HD завяршаецца бліскучай інтэлектуальнай камедыяй па п'есе Тома Стопарда «Розенкранц і Гельденстерн. Мёртвыя». Твор драматурга адзначае паўстагоддзя пастаноўкай на сцэне тэатра «Уолт-Вік» з удзелам Дэніела Рэдкліфа. Галоўныя героі п'есы – два другарадных персанажы Гамлета. Яны марна імкнуцца зразумець сутнасць таго, што адбываецца, пакуль на іх вачах разгортваюцца падзеі знакамітай шэкспіраўскай трагедыі. Убачыць спектакль можна сёння ўвечары на экране кінатэатра «Цэнтральны». Апроч усяго, сённяшні вечар можна прысвяціць хіп-хопу. Ва ўсялякім выпадку тым, каго цікавіць менавіта гэты музычны накірунак. У Мінску выступіць ЛСП. Беларускі дуэт, удзельнікі якога даволі працяглы час паасобку прадстаўлялі радыкальна супрацьлеглыя музычныя плыні, каб пазней, злучыўшыся, стварыць экстравагантны саюз, які дадаў штосьці новае не толькі ў хіп-хоп-культуру, але і ў музычную індустрыю цалкам. Так што сёння вам абяцаны коктейль з эйфарыі, мелодыі і суцэльнага суму тэкстаў. Заўтра прапануем вашай увазе цудоўны лірычны савецкі мюзікл «Нябесныя ластаўкі» з непараўнальнымі акцёрамі Андрэем Міронавым і Нінінцы, Людмілай Гурченко, Александром Шырвінтам. Стужка знятая па сюжэту Анры Мільяка, Альберта Мійо і кампазітара Фларэмона РВ «Мадмуазель Нітуш» у 1976 годзе і не губляе актуальнасці да нашых дзён. Глядзіце адразу 2 серыі фільма зранку ў 8:50 на телеканале «Беларусь-3». Проклятый майор привык с солдатами. А за что он вас, господин? Ну, почему это он меня? Может быть, я его? Впрочем, нет. Он меня. Ох, как он меня поддал. Боже мой. И вот тут. А, ну ничего, это я зашью, все будет как новое. Ну так за что же? Только между нами, Урсула. Ну, конечно, как вы можете. Я вынужден был отступить, ну, убежать, если хочешь, только потому, что здесь замешана женщина. У музеі «Лошыцкая сядзіба» будзе прадстаўлена унікальная канцэртная праграма серыі «Майскія музычныя вечары». У прыватнасці сёння ўвечары вас чакае канцэрт і жыццё, і слёзы, і каханне. Праз стагоддзі музыка беларускіх, рускіх і еўрапейскіх кампазітараў мінулых эпох ізноўку загучыць у бальнай зале сядзібнага дома. Мэта арганізатараў праекта адраджэнне багатых традыцый музычных салонаў 18-го, пачатку 20-го стагоддзяў, папулярызацыі класічнай музыкі і музычнай спадчыны Беларусі. У гэтыя майскія дні Брэст прымае штогадовы міжнародны байк-фэст. Фестываль праводзіцца з 2000 года, сёлета ў 17-й раз і прызнаны лепшым у Беларусі і буйнейшай падзеяй у мотатурызме на тэрыторыі СНД. Штогод тут збіраецца звыш 10 тысяч матацыклаў, больш чым з 20 краінаў Еўропы. Сёння прыхільнікаў мотакультуры чакае вялікі канцэрт з удзелам гуртоў «Кава», «Нізкі сток», «Педаль Дастаеўскага» і многіх іншых. Заўтра трохдзённыя святкаванні працягнуцца. А зараз прапаноўваем вам віртуальна наведаць Ізраіль і пазнаёміцца з адным з найбольш цікавых мегалітычных помнікаў старажытнасці.
Кола духаў на плато галандскіх вышынь – гэта адно з самых старажытных і найбуйнейшых збудаванняў на Блізкім Усходзе. Аднак заўважылі яго толькі паўстагоддзя таму. Адкрыццё належыць ізраільскім археолагам. Яны ўбачылі мегалітычны помнік, дзякуючы аэрафотаздымкам. З тых часоў навукоўцы спрабуюць зразумець яго прызначэнне. Узрост збудавання прыкладна 5000 гадоў. Яно складаецца з базальтавых валуноў, размешчаных у выглядзе канцэнтрычных колаў. Пры гэтым усе сцены змыкаюцца. Дыяметр вонкавага вала 160 метраў, вышыня амаль 2,5. У цэнтры знаходзіцца курган вышынёй 4 метры. Мы ўвайшлі праз калідор у галоўную камеру, пахавальню. Гэта сэрца кола духаў. Усе 5 сцен вакол, на нашу думку, пабудаваныя дзеля гэтага кургана, для таго, хто пахаваны ў ім. Гэта адна з тэорый. Некаторыя навукоўцы мяркуюць, што найбольш верагодна прызначэнне помніка астралагічнае. Так, праломы ў сценах адпавядаюць лініям святла пры ўзыходзе сонца ў дні летняга і зімовага сонцастаяння. Сёння помнік знаходзіцца на тэрыторыі палігона ўзброеных сіл Ізраіля, аднак турысты могуць прыязджаць сюды па выхадных і ў святочныя дні. Гэтым вечарам у купалаўскім камедыя «Арт» у пастаноўцы Мікалая Пенігіна. Інтэлектуальная п'еса вядомага французскага драматурга Ясміны Рэза распавядае гісторыю 3 40гадовых сяброў, якіх традыцыйна напаткаў крызіс сярэдняга веку. За рознага кшталту непаразуменняў даўняя прыязнасць аказваецца пад пагрозай. Праз камічныя сітуацыі паступова прыходзіць усведамленне таго, наколькі глыбокія і неадназначныя людскія стасункі. П'еса была перакладзена на 35 моваў і пастаўлена ў шматлікіх тэатрах свету. У вас жа маецца шанец убачыць цудоўную камедыю на сцэне тэатра імя Янкі Купалы. Да пачатку чэрвеня у мастацкай галерэі «Дом карцін» працягвае працаваць выстава «Пахі жыцця, розум і пачуцці». Другая частка праекта ўвасабляе ідэю спалучыць у адной інсталяцыі два светы – візуальны і свет пахаў. Для гэтага арганізатары сабралі калекцыю твораў мастацтва, а адзін з 7 лепшых фартэонераў свету Олег Выглазаў стварыў унікальную калекцыю воераў. Пахі дзейнічаюць супольна з візуальнымі вобразамі, што прымушае нас адчуваць самыя яскравыя жыццёвыя перажыванні. У межах выставы праводзяцца размовы з мастакамі, майстар-класы, лекцыі, кінапаказы. Вы дакладна не засумуеце. Заўтра ў дзень мы пакажам вам спектакль у дзвюх дзеях 2007 года «Амфітрыён» з фондаў Белтэлерадыёкампаніі. Пастаноўка рэжысёра Барыса Луцэнкі з рэпертуару Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Горкага, зробленая паводле старажытна-грэчаскіх міфаў і твораў Плаўта, Мальера, Клейста, Жырарду, Хакса. Кажуць, раней хлеб быў смачнейшым, неба больш блакітным, а богі бліжэйшымі да людзей. Часам яны апыноўваліся настолькі блізка, што на зямлі нараджаўся новы герой. Даведайцеся больш, паглядзеўшы спектакль «Амфітрыён» у межах спецпраекта нашага тэлеканала «Легенды беларускай сцэны» заўтра ў 14:25. Я развяжу ей пояс, уложу на ложе с подушками, овладею и оплодотворю. Папа! Я понял все, папа. У нас ничего не выйдет. Якімі яшчэ цікавымі культурнымі падзеямі жыве сталіца, даведаемся з сюжэта наших коллег. Известно, что излучение от мобильного телефона влияет на тараканов. Их поэтому стало меньше. Заметили? Можно не выключать. Про тараканов. Это был вечер на море Теренском. В номере я проживала одна. После прогулок и кофе по-венски в комнате долго бродила весна. Раз перед сном я лицо умывала. Полночь уже, намекали часы. Вдруг таракана в углу увидала. Я закричала, он поднял усы. Калі вершы пішуцца для ўсёй сям'і, тады і чытаюцца яны па-сямейнаму цёпла. Менавіта ў такой атмасферы прайшоў творчы вечар пісьменніцы Наталлі Ігнаценка. Мінскі дом літаратараў пабачыў шмат вядомых асоб. Вось і на гэты раз зала была запоўнена шчырымі прыхільнікамі нашай зямлячкі. Мабыць, таму, што вершы яе простыя і зразумелыя, і нават дарослых вяртаюць у бесклапотнае дзяцінства.
Романтычныя і іранічныя пра школьныя гады, дзявочыя мары. Пісьменніца не дэкламуе іх з вышыні сцэнічных памосткаў, але звяртаецца са шчырай размовай да лепшых сяброў. Шли мимо поля, колосья скрывая, и васильки на ходу заплетая. Вброд через мелкую тихую речку, а за холмом уж виднелась крылечко. Наталля Ігнаценка вядомая найперш як дзіцячая пісьменніца і не проста аўтар рыфмаваных радкоў, але і сапраўдных спектакляў па ўласных вершах. Яна лічыць, і вопыт зносін з маленькімі чытачамі гэта пацверджвае, што выключна словамі сёння дастукацца да юнай аўдыторыі цяжка. Таму паэтычнае чытанне ператварае ў тэатр у скрынцы, а гэтым разам прывесла ў Беларусь зусім новы фармат. Вершы-паштоўкі ў суправаджэнні аўтарскіх цацак піцерскіх мастакоў. У звяз з тым, што літаральна праз некалькі дзён распачнуцца святочныя мерапрыемствы 17-га нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі «Маладзечна», мы ладзім шэраг сустрэч з мэтрамі айчыннага мастацтва. У прыватнасці зараз вас чакае шчырая размова з пастаянным удзельнікам журы конкурсу, народным артыстам Беларусі Эдуардом Зарыцким. Здравствуйте, Эдуард Борисович. Вы являетесь постоянным членом жюри Молодеченского форума. Можно ли сказать, что год от года фестиваль вас удивляет? Для меня это особый конкурс. Он для меня первый конкурс, когда я только пришел в оркестр Финберга. И как раз 93-й год, это был первый этот фестиваль. Честно говоря, это мой самый любимый фестиваль. Это начало весны. Во-первых, это белорусская песня. У меня там было очень много премьер. Там были рождены мои многие песни, которые потом, благодаря этому фестивалю и благодаря телевидению, стали брать другие исполнители. Крупнейшим музыкальным форумом в Беларуси принято считать «Славянский базар». Молодеченскому фестивалю белорусской песни и поэзии как-то отдают второе место. Можно ли их сравнивать? Я тоже об этом часто думал. Ну, конечно, официально у нас считается «Славянский базар» первый, но этот мне ближе, потому что там чисто белорусская поэзия и музыка. Но для меня лично этот фестиваль может быть даже первый, потому что я смотрю по зрителям, как его принимают, с какой теплотой, с какой люди слушают новые песни, открывают новых исполнителей. Важнейшая часть фестиваля – это конкурс молодых исполнителей. Какой опыт получают молодые вокалисты? Это же молодые ребята совсем. Может быть, никто больше никогда в жизни не споет с живым оркестром. А тут возможность есть спеть, когда сзади тебя такая машина огромная. Может быть, даже если они певцами не станут, но они будут всегда помнить, что они пели с большим оркестром. И поэтому я вижу это волнение, я вижу эту радость, радость побед. И для нас, членов жюри, тоже интересно смотреть весь этот процесс, когда впервые молодые люди выходят, поют с оркестром. Принято считать, что в век высоких технологий душа из песни уходит. На первый план выходят какие-то технические средства и возможности. Вы с этим согласны? У нас, говоря о славянской музыке, в том числе и белорусской, душа из нее уйти не может, потому что там мелодика особая, она отличается от западной музыки. У нас на первом плане все-таки мелодия. И наши песни практически можно спеть без сопровождения, гармония слышна и так. А какие цели сегодня ставят перед собой лауреаты и победители фестиваля? Ведь многие из них остаются в своих маленьких городках. Но как же покорение мировой эстрады, мировой сцены? Не только маленькие городки, даже минчане. Мы слышим лауреаты, вот они получают первое, второе место. Хорошие ребята, хорошие. Часто многие исчезают. Просто они растворяются, мы их не слышим никогда. Это большая беда. Мы об этом всегда говорим очень много лет. Очень редко кто потом раскручивается, как говорится. В 17-й раз проходит фестиваль белорусской песни и поэзии «Молодечно». Как вы думаете, нуждается ли он в переменах? Каждый фестиваль – это все равно перемена. Друг на друга они не похожи. Каждый фестиваль какое-то свое направление, какие-то свои песни, исполнители совершенно новые появляются. Были очень удачные и в прошлом фестивале, которые, кстати, у нас почти потом все в оркестре Финберга. Главное стремление есть. Люди готовятся, они шьют костюмы, они делают аранжировки, им потусоваться друг с другом, им очень важна вот эта сама атмосфера. Потом больше всего они слушают друг друга, и им даже жюри не надо. Они прекрасно понимают, кто где. Сами слышат, что вот здесь я не доработал, в следующий год я уже... Спасибо, Эдуард Борисович, и пожелаем удачи фестивалю. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале Беларусь 3, але і на нашым YouTube-канале. Да сустрэчы!